Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Сябра каардынацыйнай рады палітолага Андрэя Ягорова затрымалі 6 верасня пасля маршу адзінства і, прысудзіўшы 10 сутак адміністрацыйнага арышту, накіравалі ў жодзінскую турму. 16 верасня Андрэй выйшаў на волю. За гэты час акцыі пратэсту ў краіне не сціхлі. Але кіраўніцтва каардынацыйнай рады фактычна цалкам апынулася альбо за кратамі, альбо за межамі Беларусі. Лукашенко сустрэўся з Пуціным, а заходнія палітыкі зрабілі шэраг гучных заяваў адносна сітуацыі ў Беларусі. Якой была сапраўдная прычына затрымання і якімі былі умовы знаходжання ў турме, а таксама што чакае каардынацыйную раду, ну і пра іншае, шмат пра што іншае мы сёння і паговорым з маім госцем, палітолог, кіраўнік Цэнтра еўрапейскай трансфармацыі, сябра каардынацыйнай рады Андрэй Ягораў. Добрый дзень, Андрэй. Добрый дзень. Ну, па-першае, віншую з вызваленнем. Якія эмоцыі, вось 10 дзён гэтыя за кратамі, страчаныя, выкрасленыя з жыцця 10 дзён, ці ўсё ж такі вопыт нейкія, там, нейкія новыя веды атрымаў? Ну, я б сказаў, што гэта такі вельмі парадаксальны, але гэта вельмі пазітыўны досвед, таму што зараз ты сустракаешся там з людзьмі, з якімі ў звычайным жыцці хутчэй за ўсё не маглі б сабрацца ў такой кампаніі. Гэта вельмі такі разнастайны сацыяльны склад людзей. Алкаголікі, прастытуткі, наркаманы і уркі. Так, ну, як бы ўсё як звычайна, так. Гэта індывідуальныя прадпрымальнікі, студэнты, працоўныя заводаў, бізнесоўцы, айцішнікі і гэтак далей. Гэта вельмі цікавыя самі па сабе людзі, якія перажываюць вось гэты унікальны гістарычны момант паўстання грамадзянскай нацыі ў краіне. Яны перажываюць гэта моцнае адчуванне салідарнасці. Яны там няма ніякага разыходжання адносна там разумення сітуацыі. Людзі жадаюць перамагчы, яны разумеюць, чаму яны аказаліся за кратамі ў гэтай сітуацыі. Яны гатовыя несці гэтыя страты, яны гатовыя працягваць. То бок, я б сказаў, што на матывацыю людзей агульна гэта ўплывае вельмі пазітыўна. І тое, што людзі кажуць, яны проста жартуюць, што мы апынуліся тут, але ведаеце, там у Польшы ў часы салідарнасці лічылася, што калі ты не пасядзеў 2 разы, то ты не рэвалюцыянер, так? І яны смяюцца, што ты будзеш сядзець яшчэ там 5 дзён, а мы ў нядзелю выходзім, мы яшчэ на акцыю паспеем, мы, можа, да цябе вернемся. То бок гэта вот такая вельмі цікавая атмасфера, якая складваецца. І зараз мне падаецца, што вось гэтыя масавыя адсіткі людзей, яны проста ўзмацняюць сацыяльныя сувязі паміж рознымі там групамі грамадзянаў у Беларусі. Яны абменьваюцца там досведам, разуменнем сітуацыі, падвышаецца іх палітычная граматнасць, калі хацеце. То бок, мне падаецца, што зараз вось гэта працуе проста на ўзмацненне пратэсту. Вось дзіўная сітуацыя, калі пачаўся каранавірус, там пэўны час ад яго прайшоў, потым мы размаўлялі з рознымі абсалютна людзьмі в эфіры, і яны знаходзілі нешта пазітыўнае ў каранавірусе. Там нейкія пачалі развівацца тэхналогіі, нейкія там адукацыя развівацца такая на адлегласці, там нешта яшчэ. І тут, аказваецца, свой пазітыў ёсць у затрыманні, у сутках, там у Акрэсціна і ў Жодзіна. Так, зараз ён ёсць, тым больш, што у сітуацыі, калі няма гэтага брутальнага гвалту над людзьмі, то і людзі разумеюць, чаму яны тут аказаліся, што гэта тая рызыка, на якую яны свядома ішлі, то вось гэтага карнага моманту там амаль адсутнічае. Канешне, гэта складана там для людзей. Канешне, гэта пэўныя фінансавыя страты, якія людзі несуць, там, што яны там не працуюць там, ці не маюць магчымасці там кіраваць сваім бізнесам там гэты час, і гэта страты. Але людзі гатовыя на гэтыя ахвяры.
Ну да, вось яшчэ цікавы момант такі, што бачыце, ўся гэтая сітуацыя, людзі пачынаюць заводзіць дамавыя чаты, суседзі знаёмяцца з суседзямі, нарэшце пражыўшы там 5-10 гадоў побач і не ведаючы то, а зараз тут яшчэ у турме атрымліваюць нейкія сувязі такія з іншымі абсалютна людзьмі з іншых гарадоў, з іншых сфер. Але Андрей, вот затрыманне пасля акцыі, але мы ж все ведаем, вот як выбарачна так затрымліваюць людзей. Вось на акцыі 200 000 чалавек, но чамусьці затрымліваюць нейкага там палітолага, ці нейкага спартоўца вядомага, ці нейкага вот журналіста, які звольніўся з БТ. Чаму? Вот все ж таки гэта звязана менавіта ваше затрыманне з удзелам у акцыі, ці ўсё ж таки ёсць падазрэнні на нешта іншае? Ну, у маёй сітуацыі, канешне, гэта ўдзел у акцыі папросту, таму што гэта было 6 завадскога раёна, там калона, якая хацела далучыцца да асноўных там удзельнікаў акцыі, там мы проста ішлі на больш незалежнасці, але нас заблакавалі, і там было шмат людзей, і там здаецца, што там можа каля 200 чалавек просто было затрымана на гэтай вуліцы Чубатарёва, там дзе гэтая калона попала ў сутычку за мапам. І ну, ў гэтай сітуацыі там яны не разбіраліся, каго яны там затрымліваюць, і там не было спецыяльнасці менавіта там адносна мяне там за затрыманне, то бок это просто масы людзей, якія былі затрыманы, я быў затрыманы з імі, але улады дзейнічаюць і такім чынам затрымліваючы просто ну як бы і выпадковых нават людзей вакол, просто каб падвысіць кошт удзелу, каб паказаць, што карная сістэма працуе, што гэта рызыка выходзіць там на вуліцу. А з іншага боку, конечно, яны фільтруюць як бы людзей, спрабуюць лідарам меркавання, грамадскага меркавання не даць магчымасці просто прамаўляць для людзей. Таму, конечно, вот Дмітрий Семченко, які быў кіраўніком прэзідэнцкага пула журналістаў, там ён аказаўся за кратамі спецыяльна, ну да яго спецыяльна прыязджала крымінальная міліцыя, яму спецыяльна навесілі гэтыя суткі, просто как не даць яму магчымасці гаварыць, бо ягонае слова яно для шмат каго, асабліва з складу вось тых, хто сёння працуе яшчэ ў дзяржаўных органах, у дзяржаўных СМІ, мае вялікае значэнне. Дарэчы, мы сядзелі ў адной камеры. Вот я только хотел спытацца, что безумоўна нехта потым будзе расказваць, что я с самим Егоровым сядзеў у адной там камеры ці там суседняй камеры, а вы вот атрымліваецца вось апроч Семченко, каго яшчэ можете назваць, вот с кім вот я сядзеў, я Егоров сядзеў вот с самим. Ну, я сидзеў з гульцом, зараз там чалавекам, які з'яўляецца менеджерам каманды па амерыканскім футболе Беларусі «Зубр». Там спартпрымальнікам, які там от з каскаду, там дзе вось гэта бітва за сцяг кожны дзень як бы ідзе. Ну і гэта вельмі проста как бы цікавыя там розныя людзі. Там былі людзі з рэгіёнаў, вельмі цікава было як бы паразмаўляць з імі, а што было там у Пінску, што было ў Смалявічах там гэтыя дні, як гэта там адбывалася. Ну і вот просто это ну унікальны досвед, я б сказаў, які ты можаш там зараз атрымаць. Такое вот адчуванне, что вот хочешь трапіць у нейкую такую бамонту, тусовку віпаўскую, пойди на акцию, каб потрапіць у жодзінскую турму ці на Акрэсціна. Ну, амаль што так, ну, прынамсі, гэта магчымасць, ну, вось пабачыць там вочы ў вочы тых людзей, якія ўдзельнічаюць разам з табой у гэтых пратэстах, пабачыць вось эту персанальную перспектыву людзей, якія там з розных бакоў далучаюцца да гэтага, ну, і мець магчымасць, ну, там так даволі доўга ты сядзіш, таму ёсць магчымасці паразмаўляць даволі глыбока, там як бы даведацца пра людзей, там што яны думаюць. І што цікава, што вось ну у асноўным людзі раздзяляюць вот там нейкае агульнае меркаванне, агульныя каштоўнасці ў гэтай сітуацыі, агульныя мэты гэтай барацьбы. І гэта, канешне, ну я б сказаў, натхняльна проста. Я так спадзяюся, і вот судзячы па выглядзе з тым трэшам, які адбываўся на Акрэсціна і нават у жодзінскай турме пасля затрыманняў там 9, 10, 11 жніўня, зараз такога ну, не давялося сутыкнуцца. Не давялося, у прынцыпе гвалт ужываўся ну, вельмі
вельмі абмежавана, то толькі ў выпадку, калі людзі супраціўляліся пры затрыманні, такое было, нейкіх там збіццёў ні ў раусе, ні там пры затрыманні там брутальных, ні ў турме там не было. Канешне, там што гэта просто звычайны рэжым працы зараз, у якім яно так вот раней было там да вось гэтага эксцэсу, які быў пасля выбараў, яно вярнулася да умоўна нармальнага як бы стану, тому што, конечно, нармальнасці там няма ніякай, гэта, конечно, зневажальнае для чалавечай годнасці як бы абыходжанне, але трэба як бы разумець, што ў такіх, напрыклад, умовах людзі заўсёды адбывалі гэтыя адміністратыўныя арышты, і яны ў такіх і нават горшых умовах маглі сядзець у беларускіх турмах, да? І таму вот самую нават гэтую сітуацыю у нармальнай краіне трэба выпраўляць, бо так з людзьмі нельга абыходзіцца. Ужо на момант вашага затрымання, я так разумею, што частка прэзідыума каардынацыйнай рады была затрыманая альбо вымушаная з'ехаць за мяжу, а вось на сёння увогуле на свабодзе і ў Беларусі застаецца толькі Святлана Алексіевіч. Па праўдзе, вялікага ўдзелу ў працы каардынацыйнай рады яна не брала, і вось вы зараз, выйшаўшы, вы бачыце сэнс у далейшай працы каардынацыйнай рады, і калі да, то вот у якім фармаце, у якім накірунку? Так, канешне, я бачу сэнс у працы каардынацыйнай рады. Я думаю, што ў прынцыпе каардынацыйнай радзе трэба вызначыцца з магчымасцю там кааптацыі новых людзей у склад прэзідыуму, таму што па зразумелых прычынах прэзідыум зараз там не функцыянальны, альбо прыняць нейкую схему зразумелую, прыняць рашэнне. Чакайце, вот ваше меркаванне, ўсё ж такі прэзідыум трэба выбіраць новы? Я думаю, што у пэўным сэнсе так. Я прапаную там трошкі іншую схему, там не выбараў, а кааптацыі людзей у склад прэзідыуму замест тых, хто там часова, напрыклад, знаходзіцца за кратамі. То бок на месца Максіма Знака мусіць прыйсці нехта з асноўнага складу і стаць часовым сябрам прэзідыума. І калі Макс вяртаецца, то тады як бы ён саступае яму месцу, бо гэта месца Макса, які быў абраны. То бок гэта часовае замяшчэнне. Але заўсёды ствараць сітуацыю, што як бы заўсёды ёсць вось гэтая сямёрка, якая рэпрэзентуе каардынацыйны савет у публічных дачыненнях з уладамі, грамадствам, з знешнімі актарамі і гэтак далей. Мне падаецца, што такое лідарства як бы мусіць быць. І мы можам паказаць, што проста колькі вы не сажаеце як бы людзей, заўсёды застаюцца тыя, хто гатовы устаць у гэтую пазіцыю. Мне падаецца, што і тым людзям, якія проста ўдзельнічаюць у пратэстах, яны хочуць бачыць такого кшталту лідарства. І, канешне, там каардынацыйнаму савету важна, што гэтыя пратэсты і людзі і ўсё грамадства беларускае падтрымлівае сам каардынацыйны савет. Без гэтай звязкі аднаго з іншым, я думаю, нам вельмі складана будзе перамагчы ў гэтай сітуацыі. Андрэй, і ўсё ж такі, глядзі, калі нават мне, журналісту, які сочыць за усімі падзеямі, спрабуе адсачыць іх, вельмі складана сказаць, якую працу за гэты час зрабіла каардынацыйная рада, чаго яна дасягнула, якая, як кажуць, КПД. А людзям, якія, можа быць, увогуле как бы прыходзяць просто навіны пачытаць, яны увогуле сабралася, нешта там адзін раз сустрэліся, разышліся і ўсё. Толькі пра затрыманні там ці выгнанні за мяжу і чуем. Усё ж такі, ці можна вылучыць, што за гэты час, за гэты месяц зрабіла каардынацыйная рада, чаго яна дабілася? Перш за ўсё, каардынацыйная рада, яна мусіла быць створаная, бо у сітуацыі, калі там Ціханаўская з'ехала з краіны, распаўся гэты трыумвірат, у Беларусі не заставалася лідарства, рэпрэзентацыі пратэстоўцаў. І галоўнае там сэнс існавання ўвогуле рады, гэта такая рэпрэзентацыя беларускага грамадства. Бо без гэтага лідарства мы не можам, у прынцыпе, выходзіць на нейкія формы
нармальнага вырашэння палітычнага крызісу, бо ну ўрэшце рэшт там альбо перамовы, альбо ну нейкія формы там гвалтоўнага супрацьпастаяння, там ну рэвалюцыі, майдану і гэтак далей. Вось каардынацыйная рада і асноўная функцыя гэта зноў такі вось легітымацыя і рэпрэзентацыя беларускага грамадства. І што зараз вось рада як бы робіць, гэта ўзмацняе вось гэтыя сувязі там з рознымі групамі, гэта там і настаўнікі, там і рэгіёны, і прадпрыемствы, якія бастуюць там і грамадскія арганізацыі, і палітычныя партыі там якія туды ўваходзяць. Ну і гэта тое, што там робіцца зараз, ну і там розныя там тэматычныя кірункі там развіваюцца, бо нам трэба ну дамаўляцца з гэтымі рознымі сацыяльнымі групамі. Там калі ствараецца нейкая група, якая працуе там з хрысціянскім напрамкам, то яны вядуць проста працу з цэрквамі, спрабуюць зразумець, што хочуць у гэтай сітуацыі цэрквы, як яны могуць з іншага боку падтрымаць каардынацыйны савет і ўвогуле як яны могуць там паўплываць на там беларускае грамадства і на змены ўкраіны ў цэлым. То бок вось у гэтым сутнасць і там асноўная КПД. Адзінае крытычнае тут скажу, што нягледзячы на тое, што каардынацыйны савет, знаходзячыся пад вялікім ціскам, канешне, вось ён працуе вельмі павольна, я б сказаў, што ў сітуацыі, калі падзеі змяняюцца кожны дзень вельмі хутка і трэба рэагаваць ну проста імгненна, каардынацыйны савет проста за кошт таго, што ён быў так сфармаваны і ў там такім складзе са шматлікіх людзей, ён не ў стане вось вельмі хутка рэагаваць. Вось гэтая медлительнасць савета, яна для мяне з'яўляецца асноўнай праблемай у сённяшняй сітуацыі. Сайт Нотас пытаецца, што можа зрабіць каардынацыйная рада, калі відавочна, што ўлады дзейнічаюць па-за законамі, а рада спрабуе дзейнічаць паводле закона. На што разлік? Ну і я дадам ад сябе яшчэ працяг, калі ўлада не хоча ніякага дыялогу, ну, то есть вот с кем мы будем вести размову. Не, то есть они-то заявляют, что диалог потребны, але відавочнага вот руху, что асабліва няма да дыялога, гэта раз, а другое, что да каардынацыйнай рады такое стаўленне, с кім мы там будем гаварыць, асабліва пасля таго, як людзей альбо пасадзілі, альбо выгналі за мяжу. Скажуць, з кім? З Калеснікавай, гэтай крымінальніцай, якая хацела тут канстытуцыйны лад знішчыць, ці там з Кавальковай, якая са страху збегла, ну так скажуць, са страху збегла ў Польшчу, там ці яшчэ што. Вот у гэтых умовах. Ну я б тут таксама спытаўся там, а што мы ў гэтай сітуацыі мусім адказаць. Мы як беларускае грамадства, розныя сацыяльныя групы, ну калі яны прыйдуць і будуць пытацца там, напрыклад, у цэркваў там, да, а з кім размаўляць? Вось гэтай Калеснікавай крымінальніцы, і што вот мусіць адказаць там беларускія там цэрквы там розныя. Яны могуць сказаць так, Калеснікавай. Калеснікаў, бо Калеснікава з'яўляецца нашым прадстаўніком. І тое самае мусяць сказаць людзі там з мясцовых супольнасцяў, там тое самае мусіць сказаць там працоўныя на заводах там і гэтак далей. І не трэба ну думаць, гэта было б вельмі наіўна спадзявацца, што мы маглі вот так вельмі проста выйсці на гэты дыялог, што ўлады яны б акцэптавалі гэтую форму дыялогу без там ціску з боку грамадства. Але пакуль грамадства змагаецца, пакуль гэты ціск працягваецца, у нас ёсць шансы на нармальнае вырашэнне крызіса. Бо калі не дыялог, то што? Ну, уявіце сабе, што. Дыялогавыя формы пераходу, нават у сітуацыі там Майдану, і то там былі формы перамоваў пэўных, калі Януковіч сустракаўся з прадстаўнікамі там Майдану. Там у Арменіі гэта ўвогуле класічны як бы выпадак, калі гэтыя перамовы адбываліся паміж Пашынянам і Сарксянам па вырашэнні крызісу. Ну, конечно, былі рэвалюцыйныя сітуацыі, якія там мы ведаем у Сербіі, напрыклад, якой-небудзь, але трэба ну, зразумець, што тады ну, як бы настрой грамадства мусіць быць ну, куды больш рэзка накіраваны на ўжыванне ну, магчыма, радыкальных сродкаў гэтай барацьбы. І мы бачым, што беларусы не гатовыя на радыкальныя сродкі. Таму як бы давайце ціснуць на дыялог. Ну вось, дарэчы, наконт дыялогу Наталья Васілевіч, наш вядомы тэолог, тэалагіня.
піша: церквы ніколі так не скажуць. Ну, маецца на увазе ваше выказванне, што церквы скажуць: да, вот з Калеснікавай гаварыце. Я вот тут вот с Натальей згодны, што, можа быць, працоўныя калектывы і скажуць, калі ў іх запытаюцца, канешне. Можа быць, нават скажуць якія-небудзь там... Яны мусяць не прызнаваць іншых формаў гэтага дыялогу. І, ў прынцыпе, я не ведаю, пра якія там менавіта церквы там кажа зараз Наталья. Я думаю, што частка церкваў пратэстанцкіх магла б такое сказаць, што вось яны разлічваюць менавіта на дыялог паміж там уладамі і легітымнымі прадстаўнікамі там народу ў гэтай сітуацыі, што мы там лічым гэтымі легітымнымі прадстаўнікамі, ну вось гэты как бы каардынацыйны савет у сітуацыі. Хаця, канешне, ну, Наталья тут яна лепей за мяне разумее гэтую сітуацыю, там калі яна так кажа, то там да гэтага трэба, канешне, прыслухоўвацца. Ну, бач, тут все ж таки важны такі момант, што калі спытаюцца улады там у церкваў, у калектываў, там яшчэ у каго-небудзь, а з кім нам весці дыялог, яны просто могуць пасадзіць, там, скажем, Олега Гайдукевіча, скажуць: вот гэта прадстаўнік апазіцыйнай партыі ЛДПБ, пасадзіць там каго-нибудь з дзяржаўнай арганізацыі, як ёсць недзяржаўныя арганізацыі, там дзяржаўную кого, ну, сваіх людзей атабраць, пасадзіць 40 чалавек, як яны адбіраюць на гэтую свой беларускі сход, і ўсё, і скажуць: вот прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, мы з імі зараз будзем весці дыялог па зменах канстытуцыі і транзіце ўлады. Так, ну такое магчыма, такая сімуляцыя магчымая там з боку уладаў. Ну, ёсць пэўныя знакі таго, што, ну, улады могуць пайсці на такого кшталту там сімуляцыю ў нейкім там часе. Хаця і нават у гэтым фармаце это для іх будзе складана. Іншая справа, што ці можа гэта вырашыць для іх палітычны крызіс, ці яны змогуць праз такую сімуляцыю дыялога пагасіць вось гэтыя пратэсты, вось гэтае грамадскае непадпарадкаванне, якое развіваецца ў краіне. Мне падаецца, што не. Але тут трэба, конечно, быць вельмі, ну, як бы рэфлексіўным і разумным, таму што, ну, яны будуць звяртацца набіраючы ў гэты усебеларускі сход вот розныя маніпулюемыя імі арганізацыі, але частка з іх, ну, яна могуць яны паспрабаваць уцягваць і новыя супольнасці і там незалежныя арганізацыі і гэтак далей. Тут трэба як бы не весціся на вось такую сімуляцыю гэтага дыялога і патрабаваць, ну, вельмі яснага фармату перамоваў паміж каардынацыйным саветам і беларускімі ўладамі. Вось не трэба весціся на маніпуляцыі. Добра, крыху так больш-менш разабраліся з беларускімі справамі да спраў беларуска-еўрапейскіх. Зараз вот што мы маем? Санкцыі увялі Літва свае, Еўрасаюз кажа пра ўвядзенне санкцый агульных еўрасаюзаўскіх, ЗША там нешта кажа, і вось стала вядома, што еўрапарламентары ўжо прапанавалі, каб Еўракамісія ухваліла пэўны спіс таксама такіх дзесьці фінансава-эканамічных у пэўным сэнсе санкцый. Наколькі Еўрасаюз здольны пайсці на такі крок, і ці будзе ад гэтага нейкі станоўчы плён, я маю на ўвазе станоўчы для у пытанні дэмакратызацыі Беларусі? Ну, я думаю, што хутчэй за ўсё гэты працэс развіваецца ў тым кірунку, што гэтыя санкцыі будуць уведзеныя, але вот пытанне, наколькі яны будуць эфектыўныя з боку там ціску нам на беларускія ўлады. Я думаю, што гэта будзе аказваць там пэўны ўплыў, асабліва ў сітуацыі, калі беларускія ўлады маюць дэфіцыт сродкаў зараз, і яны, ну, маюць вот пастаянна бюджэт, які скарачаецца зараз, а для іх вось гэтыя аператыўныя сродкі зараз вельмі важныя, бо грошы гэта хіба, ну, не адзінае, што можа дазволіць ім, ну, утрымаць сітуацыю. Я думаю, што, ну, вялікія грошы. І ўвядзенне санкцый, ну, в прынцыпе, абмяжоўвае магчымасці беларускіх уладаў. Калі гэта яшчэ там будзе хаця б часткова эканамічныя санкцыі, гэта, канешне, будзе падточваць эканамічную аснову гэтага рэжыму. Але, ну, я
як і быў, так і застаюся таким традыцыйным скептыкам таго, што якія заўгодна знешнія сілы могуць дапамагчы нам у змене сітуацыі ў Беларусі. Гэта справа саміх беларусаў, толькі мы можам тут што-небудзь зрабіць. І перамога гэта перш за ўсё унутраны працэс, які будзе. То, што адбываецца па-за межамі Беларусі, гэта важна, асабліва у сэнсе салідарнасці з Беларусю, пазіцыя Расіі у гэтай сітуацыі таксама вельмі важная. Зараз яна неспрыяльная для дэмакратычных зменаў у Беларусі, але тым не менш гэта ўсё у параўнанні з тым, што адбываецца ўнутры краіны, з'яўляюцца другаснымі фактарамі. Галоўны рухавік зменаў знаходзіцца ўнутры краіны. Я цалкам з гэтым згодны, але што мы бачым? Нібыта асабліва такіх не моцна гойдаецца рэжым. Не бачна, што ён вось-вось зваліцца, нягледзячы на тое, што і штовыходныя вялікія акцыі ў цэнтры горада і штодзень фактычна дэцэнтралізаваныя, як это зараз модна гаварыць, акцыі ледзь не па ўсіх спальных раёнах. Але ці ёсць перспектыва? Думаю, што ёсць. І мы яшчэ не бачым шмат якіх працэсаў, ці не абмяркоўваем іх, якія вядуцца. Гэта ўтварэнне новых супольнасцяў. Гэта не толькі мясцовыя супольнасці, толькі пратэстоўцы перайшлі з такого спантаннага дэцэнтралізаванага пратэсту да новых формаў самаарганізацыі. І гэта самаарганізацыя і лакальных групаў, мясцовых супольнасцяў, і розных прафесійных групаў, працоўных, настаўнікаў, і гэтак далей. Гэта працэс выхаду, масавага выхаду, калі 100% супрацоўнікаў нейкага прадпрыемства могуць выходзіць з афіцыйных прафсаюзаў і пачынаць ствараць незалежныя прафсаюзы і гэтак далей. То бок, ёсць такі працэс, калі хаціце, раздзяржаўлення грамадскай сферы, якая раней была поўнасцю падпарадкаваная дзяржаве. І гэта вызваленне пэўным сэнсе грамадства і самаарганізацыя гэтых групаў, і гэта стварае, узмацняе самое грамадства і стварае у перспектыве, магчыма, нейкія альтэрнатыўныя інстытуцыі. І трэба імкнуцца да гэтага, да стварэння такого пэўнага дваяўладдзя ў розных сферах. Сфера адукацыі, сацыяльнай бяспекі, рэлігійнага, культурнага жыцця і гэтак далей. І гэтыя працэсы ідуць на сённяшні час. І не трэба разлічваць, што беларускі рэжым, ён ствараўся дзесяцігоддзямі такі. Ён ліквідаваў усе незалежныя структуры, маргіналізаваў іх цалкам. Дзяржава была ці не адзіным дзейсным інстытутам, які прымае значныя рашэнні. І вось гэтую сістэму размыць не так проста. Але і ўнутры ідуць працэсы эрозіі. У той жа Ужодзіна, я сустракаў людзей, якія працуюць у міністэрстве эканомікі, напрыклад. Яны распавядаюць пра тое, што адбываецца ў міністэрстве эканомікі. Яны кажуць, што у прынцыпе ёсць кіраўнікі аддзелаў, якія на гэтай ябацінгі не ходзяць туды і наўпрост кажуць кіраўніцтву, што мы сваіх людзей туды не павядзем, і не даюць іх ганяць на гэтыя ідэалагічныя мерапрыемствы. Ёсць людзі, якія сыходзяць з працы, звальняюцца адтуль, бо яны не згодныя з гэтай сітуацыі. Хтосьці пра гэта кажа публічна, хтосьці пра гэта публічна не кажа. Мы бачым проста перагрузку сістэмы МВД сённяшняй, калі людзі распавядаюць, што ДПСнікі водзяць па раўсах людзей. Гэта іх непрофільная праца, яны злосныя за гэтага, яны не хочуць займацца тым, чым яны не павінныя займацца, прычым у час, калі яны мусяць сядзець дома ўжо, а іх тут прымушаюць працаваць з затрыманымі. І таму гэта таксама выклікае эрозію незадавальнення чынавенства. Ёсць пэўныя бізнэсовыя інтарэсы, якія падточваюцца гэтымі пратэстамі, і чыноўнікі вышэйшага плану, якія былі звязаны з умоўнай
дапамогай там пэўным групам бізнесу, а гэты бізнес там аддзячваў там гэтым чынам, яны страчваюць гэтыя доходы. Усе, хто быў нейкім чынам звязаны з развіццём IT-сектару, нясе гэтыя страты сёння. Гэта таксама вызывае незадавальненне. Але гэта эрозія, гэта працэс не імклівага там злому сістэмы, гэта павольны працэс. Але магчыма, там мы пабачым нейкі скачок, таму што яшчэ есть такі фактор, як памылкі ўлады, то бок яны могуць. Ведаеце, у меня такое адчуванне, што апошнія паўгады, нават больш, напэўна, з моманту пачатку коронавіруса улада толькі і робіць, што памылкі. І как-то невідавочна, што гэтыя памылкі ўжо наблізілі яе неяк так канец, як кажуць. Мне падаецца, што грамадства беларускай краіны змянілася незваротна. Тое паўстанне грамадзянскай нацыі, якое мы перажываем, гэта тое пра такія нацыяналісты, як я думаю, як вы, просто мы не маглі гэтага чакаць і думаць, што такое адбудзецца на нашых вачах, і яшчэ там вясной просто это немагчыма было сябе уявіць просто тое, што адбываецца. І я не думаю, што нават у сітуацыі, калі рэжым зможа выстаяць, там Лукашенко захавае сваю ўладу, то я не думаю, што ўсё застанецца такім, якое яны было. Гэта патрабуе просто цалкам іншага кантракту паміж гэтай новай паўстаўшай салідарнай нацыяй і якім заўгодна урадам, які будзе тут у краіне. Не буду нават спрабаваць прачытаць нік каментатара, але тым не менш піша: мірная рэвалюцыя адрозніваецца тым, што яна не хуткая. Затое мы пазбеглі грамадзянскай вайны, магчымасці для Пуціна увесці войскі. Можа быць, такого надпроставага увода, і пазбеглі, але рызыка страціць незалежнасць, што Масква скарыстаецца ў гэтай сітуацыі, што ўся гэта падтрымка і выдзяленне грошай Пуціна Лукашэнку, гэта ўсё разлічана на тое, што зараз мы пачнем расплачвацца часткамі суверэнітэту. Яна ёсць такая небяспека? Канешне, гэтая небяспека ёсць, і я з мінулага году, калі мы там кампаніяй обороны незалежнасці, там свежы вецер, мы просто указвалі на гэты момант ужо тады, што гэта вельмі небяспечная сітуацыя, яна нікуды не падзелася. І для мяне это вельмі трывожны момант. І зноў-такі тая сітуацыя мінулага году з гэтымі дарожнымі мапамі, хоць мы іх і не падпісалі, але гэтыя дарожныя мапы это як дамокловы меч, які над намі вісіць. І, канешне, у гэтай сітуацыі Лукашенко можа пайсці на тое, што там абмяняе часткі беларускага суверэнітэта на грошы. І гэта небяспечная сітуацыя. Але зноў-такі, як і тады, так і зараз я ўпэўнены, што адзіным гарантам суверэнітэту і незалежнасці Беларусі з'яўляецца беларускі народ. І зараз паўстанне нацыі у Беларусі, яно хутчэй грае на тое, што суверэнітэт і незалежнасць Беларусі будуць захаваныя. Я думаю, што просто ніхто не можа змагацца з народам цалкам. Літаральна, як у часы любых рэвалюцыйных зменаў, што перамагае заўсёды салідарны народ. І калі мы разам, то мы адстаім і краіну, і незалежнасць. Ўсё ж такі, наколькі гэтае паўстанне нацыі, гэты працэс, тое, што чаму мы з вами, як вы сказалі, як нацыяналісты радуемся, што глыбінны беларускі народ прыняў чырвона-белы сцяг, і дзеці звычайных рабочых у спальных раёнах вечарам бегаюць і крычаць на дзіцячай пляцоўцы «Жыве Беларусь», наколькі гэта незваротны працэс?
Я думаю, што ў пэўным сэнсе гэта незваротны працэс. Тое, што адбылося, яно захаваецца у свядомасці людзей, і вось гэта звязана, і гэта будзе закрэпленай перамогай. Калі будзе перамога, то гэта толькі замацуе вось гэты кансэнсус, які склаўся. Калі будзе параза, то я не думаю, што гэта зноў-такі будзе нейкім чынам абернутая на там сімвалічны складнік гэтага працэсу, тое, што мы бачым. Але з іншага боку, я разумею, што культурна-нацыянальны змест тут не з'яўляецца галоўным, да? Што гэта не глыбокае пранікненне там беларускага культурнага нацыяналізму, які авалодаў пратэсная атрыбутыка. Ёсць пратэсная атрыбутыка, ёсць пэўная там лаяльнасць да беларускай мовы, да ўсяго, але гэта не аўтаматычна не азначае, што людзі пачалі там разбірацца там у беларускай культуры, там гісторыі ад старажытных часоў да сучаснасці, што яны раздзяляюць гэты наратыў нацыяналістычны. Такога няма, канешне, далёка. І прычым гэта эксплуатуецца прапагандай, што это гады нацыяналісты тут паўсталі, ніяк не з'яўляецца зомбі такія рэальнасцю, і прымусілі. Ніхто нікога не прымушаў, гэта проста пратэсная акцэптацыя таго, што было раней з нянавісцю адрынутая беларускай уладай і рэпрэсаваная, і людзі дзеля таго, што яны бяруць тое, што ненавідзіць гэтая ўлада, і таму, што гэтая ўлада вось гэтае менавіта ненавідзіць. Але пра адзінства, я апошняе, што скажу, канешне, гэта рэвалюцыйны пад'ём і салідарнасць і адзінства, гэта з'ява часоў рэвалюцыі. Калі мы перайдзем да нармальнага стану, мы пагрузімся ў звычайныя беларускія спрэчкі, якія мы заўсёды вялі адзін з аднымі. Таму што это таксама нацыянальны характар, там, дзе два беларусы, там тры меркавання. І мы зноў вернемся да такой звычайнай нашай палітычнай барбы, бульбасрачаў у інтэрнэце, там, і гэтак далей. Як толькі мы дасягнем гэтага стану нармальнасці. І мне падаецца, што гэта таксама нармальна, але што ніколі мы ўжо не забудзем, што мы мелі гэты досвед адзінства, і мы складаемся так з авец, прастытутак, наркаманаў, алкаголікаў, і усе гэта нашыя ўсё роўна беларусы, і хай мы сабе будзем спрачацца адзін з адным, заўсёды застанецца гэта падставовае адзінства. Дзякуй вялікі. Што ж, за падставовае адзінства і вера ў тое, што ўсё скончыцца добра. Андрэй Ягораў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Беражыце сябе.